Добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Румал! Салют, сябры! Прывітанне, Яна. Янка, я не зразумела. Ты мне так адказала? Хм? Так. І што гэта за няветлівасць такая? Не пазнаю цябе. А ты паглядзі на мяне добра. Ці заўважаеш што-небудзь? Паглядзець на цябе? Рмаў. На мяне, на мяне. Ліска як ліска. Не бачу нічога незвычайнага, толькі, можа, сукенка новая. Не, сукенка не новая. Тады прычоска. І прычоска ў мяне звычайная. Яна, ды гавары, што не так. Чаму ты так сябе паводзіш? Не адказваеш на маё прывітанне. А таму, што я цяпер не звычайная ліска Янка, а зорка. Зорка? Ха, вось гэта навіна. Сёння мне сказалі, што я сапраўдная зорка. Марская. Ой, не ведаю якая, можа, і марская. Звычайна ў марскіх зорак 5 прамянёў. Пакажы, дзе твае прамяні? О, не, прамянёў у мяне няма, толькі лапкі. А ты ведаеш, што марскія зоркі жывуць толькі ў вадзе? А ты, здаецца, нават не вельмі добра плаваеш. Я больш люблю на беразе загараць. А ты ведаеш, што ўсе марскія зоркі драпежнікі? Ой, навошта ты такое гаворыш? Мгм. Марскія зоркі набліжаюцца да сваёй ахвяры, а потым цап яе. Ой, ты чаго мяне пужаеш? Ды не пужаю я, а ўспамінаю ўсё, што ведаю пра марскіх зорак. Не-не-не, значыць, я зорка не марская. А тая, што на небе, рмаў. Правільна, такой зорачкай лепш быць. А ты не баішся падчас заркападу зваліцца ды пабіцца? Падаць не вельмі прыемна. Мгм. Але ж не ўсе зорачкі знічкамі становяцца. Некаторыя як ззялі на небе, так і застаюцца на адным месцы. Слухай, зорачка Яна, мне заўсёды здавалася, што ты любіш з сябрамі час праводзіць. Вядома, а як жа па-іншаму? А калі ты будзеш сапраўднай зорачкай, увесь час будзеш адна, Чаму гэта? а ты ўспомні, калі зоркі зяюць. Уначы вядома, А што робяць дзеткі ў такі час? ноччу, вядома, спяць. Значыць, усе твае сябры дзеці будуць спаць, а ты застанешся на небе. Ой, без сяброў я зусім не хачу заставацца. А яшчэ не забывайся, што сапраўдныя зоркі даволі гарачыя. Побач з табой наўрад ці зможа сябар быць. Ды і мне трэба далей перасесці. Пачакай, пачакай, сябровачка. Я нават не ведаю, якая я зорка на самой справе. Зорка, ды ўсё. Іншых зорак я не ведаю, прабач, Яна. Рыся, а якую тады зорку мелі на ўвазе? Паўтараю, усе вядомыя мне віды зорачак я пералічыла. І мне яны не вельмі падыходзяць. Можа, звярніся да таго, хто добра разбіраецца ў зорках? Так, хто ў нас ведае ўсё пра ўсё? А, Коска! Яна дзяўчынка з энцыклапедыі. Правільна, яна заўсёды адшукае правільны адказ. Эй, я, а вось і я. Прывітанне, Коска! Салют, сяброўка, як добра, што ты прыйшла, рмаў. Ой, і мне вельмі прыемна вас бачыць. Вы такія прыбраныя, быццам летнія кветачкі. Коска, дзядуля Дабрадзей нас заўсёды кветачкамі называе. І табе мы імі здаемся. Ну так, маленькія, прыгожыя, святочныя. А зорачкі, мы табе не нагадваем? Ну, можна і зорачкамі вас назваць, чаму не? Мне і кветачкай быць падабаецца. А вось Янку сёння зорачкай назвалі. Толькі я напужалася. А чаму напужалася? Рыся пачала пералічваць уласцівасці марскіх зорак. Аказалася, яны сапраўдныя драпежнікі. Усё так, марскія зорачкі яны прыгожыя, толькі да іх лепш не набліжацца. А нябесныя зорачкі зяюць толькі ўначы. А я люблю гуляць днём са сваімі сябрамі. Коска, а якія яшчэ зоркі ёсць? З якой зоркай Яну можна параўнаць? З зорачкамі часта параўноўваюць таленавітых людзей. Рыся чула? Вось чаму мяне зорачкай назвалі. Толькі каб быць сапраўднай зорачкай, трэба навучыцца сваім талентам асвячаць усё вакол, прыносіць радасць, асалоду. Я заўсёды стараюся ўсё рабіць вельмі добра, каб усім спадабаўся рэзультат. Ды і сябраваць таксама трэба, як зорачкі. А гэта як? З дзеткамі ў нябесных зорак не атрымаецца пагуляць, таму што ў начны час малым трэба спаць. Але зоркі сябруюць між сабой. Яны збіраюцца ў сузор'і і абмяркоўваюць свае зорныя справы. І яшчэ складаюць вельмі прыгожыя малюнкі на начным небе. Рмалу. Гэта я ведаю. А вось адкажыце, калі цябе называюць зорачкай, гэта ганарова? Вядома, толькі трэба з годнасцю несці такое імя, не задзіраць нос і памятаць, што зоркі лепш адчуваюць сябе ў сузор'ях. А без сузор'яў яны пачынаюць сумаваць. Менавіта так. Калі побач мноства зорачак, усім святлей. Самі ведаеце, што справы ідуць весялей, калі мы ўсе разам. Ай, я ўсё зразумела. І больш не буду нос задзіраць. Вось і правільна. А калі мы ва ўсім разабраліся, можа, паглядзім які-небудзь зорны мультфільм? З задавальненнем. Рмал, глядзім. А зараз і дзеткам-кветкам І дзеткам зорачкам. час рыхтавацца да адпачынку. Чысцім зубкі, мыем тварыкі і бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі. Цікавых сноў, дзяўчынкі і хлопчыкі. І самых зорных. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю.